Вітаю, даражэнькія! Юя Вісландар, Свен Нурквіст, Мама Му чытае. Стаяла восень. Усе каровы былі ў кароўніку, апроч мамы Му. Яна сядзела ў бібліятэцы ў горадзе. Малы слухаў казку, мама Му гартала буквар. М і У атрымліваецца Му, прашаптала яна. Выдатна, мама Му, падбадзёрыла яе Ліна. Ты чытаеш? Вечарам яны вярталіся дадому. Мама Му сядзела ў кузаве машыны, вецер развейваў яе грыўку. Як незвычайна ехаць машынаю ў цемры. Сям-там бачны толькі маленькія агеньчыкі. І уявіце сабе, мне дазволілі ўзяць кнігі. Мы радыя ўсіх вітаць у бібліятэцы, сказалі яны. Крумкач сядзеў высока на дрэве ля свайго дамка. Ён быў нечым усхваляваны і сачыў праз бінокль за панадворкам гаспадара. Раптам ён заўважыў святло фараў. Крумкач бачыў, як гаспадыня адкрыла дзверы кароўніка і ўпусціла маму Му. «Дзіўная карова!» – прамармытаў Крумкач. «Цікава, дзе гэта яна была?» Наступным ранкам усе каровы, як заўсёды, пасвіліся на лузе. Крумкач лятаў панад імі ды вышукваў маму Му. Ён ніяк не мог знайсці яе сярод іншых кароў. «Напэўна, яна зноў кудысьці з'ехала!» – мармытаў Крумкач. «А можа, залезла на дрэва і вісіць там дагары нагамі?» Раптам Крумкач завіс у паветры. «Ратуйце! У мяне зараз адымуцца крылы!» Сапраўды, мама Му ляжала на зямлі пад дрэвам, абхапіўшы галаву. Крумкач падышоў да яе, уладкаваўся побач і асцярожна дакрануўся да ейнага вуха. «Чуеш, мама Му, ты раптам не сканала?» Мама Му пазяхнула. Я просто заснула, сказала яна. «Кар, я ўжо вырашыў, што ты звалілася з дрэва ды забілася. Табе нельга лазіць па дрэвах, мама Му!» Але ж я не лазіла па дрэвах, Крумкач. Я просто ляжала і чытала, адказала мама Му. «Чытала? Ушчыкніце мяне за пёркі! Ты ж не ўмееш чытаць! Што тут увогуле адбываецца?» Мама Му падняла з зямлі кнігу. «Паглядзі, Крумкач, Піппі доўгая панчоха такая моцная, што нават можа падняць каня». Крумкач уздыхнуў. «Ты карова, мама Му!» Мама Му зазірнула ў кнігу. «Яна падняла каня, Крумкач! Толькі ўяві сабе, якая моцная дзяўчынка!» «Кар, чытаць! Нічога дзіўнага! Кожны можа навучыцца чытаць!» «Ты ўмееш чытаць, Крумкач?» – запыталася мама Му. Крумкач паглядзеў на маму Му. «А што гэта ты тут рабіла учора, хацеў бы я ведаць? Ты вярнулася да хаты на машыне?» Мама Му прытуліла да сябе кнігу і заплюшчыла вочы. «Я была ў бібліятэцы. Я чытала!» – вымавіла яна, салодка ўздыхнуўшы. Крумкач абурыўся. «Каровы не чытаюць кніг! Каровы не ўмеюць чытаць! Каровы мусяць сядзець у кароўніку, Кар!» Крумкач плюхнуўся на зямлю. «Ну чаму ты не можаш проста займацца звычайнымі справамі?» – уздыхнуў ён. «Катацца там на ровары, ці лазіць па дрэвах, ці яшчэ што?» «Ну, мне так спадабалася чытаць, Крумкач. Калі чытаеш,
даведваешся пра што заўгодна. Ты упэўненая, што ў кнігах напісана пра ўсё на свеце? Не паверыў Крумкач. Мамаму крыху падумала. Мяркую, што так. Тады ці напісана ў тваіх кнігах, чаму малако белае, калі ты ясі зялёную траву? Напісана там пра гэта? Ну, можа, не зусім пра гэта. Тады Крумкач пачаў хадзіць туды-сюды па траве. Ага, значыць, не напісана. Чаму малако белае? Чаму? Бубнеў ён сабе пад нос. Ты ясі зялёную траву, а недзе ў тваім страўніку яна ператвараецца ў малако, і яно чамусьці белае. Раптам Крумкач спыніўся і ляпнуў сябе па галаве. Я ведаю, закрычаў ён. Я напішу пра гэта кнігу. Чаму малако белае? Малочны даведнік. Аўтар Крумкачык. Дзеці нарэшце даведаюцца, чаму малако белае, а я атрымаю прэмію. Кніга стане сусветна вядомай. Нобелеўскую прэмію, кар! Каровы ўжо вярнуліся ў кароўнік. На вячэру яны атрымалі смачнае летняе сена. Раптам прыляцеў Крумкач. Ён цягнуў за сабой вялізны партфель. «Прывітанне, Крумкач! Як там твая кніга?» Крумкач адчыніў партфель і выцягнуў адтуль ліхтарык, секундамер, нататнік ды аловак. «Ты ўмееш пісаць, Крумкач?» – здзівілася мамаму. «Маўчы, карова! Жуй сена, ды глядзі!» Крумкач начапіў на дзюбу акуляры ды ўладкаваўся перад мамай му. «Вось так, а цяпер жуй!» Крумкач націснуў на кнопку, мамаму перастала есці. «А што гэта у цябе там такое?» «Гэта секундамер, мамаму, працягвай есці!» «Ну, секундамер, а што гэта?» «Кар, навошта табе?» – цыкнуў Крумкач. «Жуй!» «Му?» – не пачула мамаму. «Всё, 8 секунд!» – закрычаў Крумкач ды націснуў на кнопку. «Разяўляй рот, карова!» «Навошта?» – здзівілася мамаму. Крумкач зазірнуў маме му ў рот і пасвяціў ліхтарыкам. «Зараз паглядзім. Сена па дарозе ўніз. Ежа ўсё яшчэ зялёная. Але неўзабаве яна ператворыцца ў белае малако. Так, цікава. Нобелеўская прэмія, мармытаў ён. Я стану сусветна вядомым. А зараз глыні, мамаму. Глытай!» Крумкач зноў націснуў на кнопку. Клік. Глыц! Глыц! Крумкач кінуўся ў бок. Мамаму зачыніла рот і зноў пачала жаваць. «Буэ! А што гэта за гук?» – крыкнуў Крумкач. «Гэта ежа пайшла ўгару з майго іншага страўніка». «Твайго іншага страўніка? А колькі іх у цябе?» Крумкач вылупіўся на маму му. «Му», – адказала яна, 4. А ў цябе?» «Што? Ушчыкніце мяне за страўнік, запёркі!» Крумкач хуценька пазбіраў свае рэчы. «Я паляцеў да хаты. Кар, як я атрымаю нобелеўскую прэмію, калі ў нейкай каровы столькі страўнікаў? Бывай, мамаму! У мяне зусім няма часу займацца гэтай пісанінай!» І Крумкач знік у цемры. Мамаму зручна ўладкавалася на сенавале, трымаючы кнігу пра Піпі. «Ну, гэта так незвычайна ляжаць на ежы ды чытаць. І зусім не абавязкова пісаць у кнігах пра ўсё на свеце. Малако ўсе дзеткі п'юць белае, а я траву зялёную ем на абед. Ніхто іншы пра гэта нічога не ведае.
Гэта мой маленькі сакрэт. Вось так. Оказывается, нават каровы могуць любіць кніжкі. Гэтая гісторыя вучыць нас таму, што зусім не важна, хто ты, карова, крумкач ці маленькае дзіця. Галоўнае – гэта твая цікаўнасць. Кнігі адкрываюць нам цэлы свет, і калі ты любіш чытаць, тваё жыццё становіцца сапраўднай прыгодай. Таму не бойцеся марыць пра нешта незвычайнае, як гэта рабіла мама Му. Ну, а крумкач, часам ён бывае смешны, часам бурчыць і не разумее маму Му, але яны ўсё адно застаюцца найлепшымі сябрамі. Гэтая казка нагадвае нам, важна паважаць захапленні нашых блізкіх, нават калі яны здаюцца нам дзіўнымі. Ну а зараз час адпачываць, каб заўтра прыйшло хутчэй і прынесла нам нешта цікавае. Дабранач, мае маленькія.